Запляці залатую касу, выйдзі ў свет і вясне пакланіся. Можа ўспомніць былую красу лістапада пажоўклае лісце. Запляці залатую касу. Алесь Дудар. Навум Замалін, Міхась Зарэцкі, Захар Кавалёў. Юрка Лявонны. Ён быў маладым чалавекам, які пачаў пісаць вершы яшчэ ў 16 гадоў. І не здолелі знайсці. Новы дзень не за гарамі. Наша доля будзе з намі. Наша доля будзе з намі. Днямі новымі цвісці. Жыве Беларусь! Жыве! А шляху далеч кліча, плывуць лісты ў восеньскай вадзе. Здаецца, гэта нават не кастрычна, а самы ясны ды і вясновы дзень. Іду і не хачу спыніцца, а восенню блакіце агні, і чую нешта звоніць у зеніце. Не далучыцца да гэтай ідэі было немагчыма, таму што карані нашага 20-го года палягаюць у 1937 годзе. Тыя ж катаванні, тыя ж пераследы беларускасці, інтэлігенцыі, ўсё, што звязана з новай Беларусю, спачатку спрабавалі знішчыць у 1937 годзе. Але ж мы выжылі, і таму мы павінны гэту дату памятаць. Стой і замаўчы ты, мой голас ціхі. Еду ў мора адвечна і смела. Нячутна шамацела лісце, садкалі зоры з срэбра ніць. У тую ноч мы пакляліся жыць і любіць. Любіць і жыць. Гэта не толькі 29 кастрычніка самая страшная ноч. Гэта ўвогуле такі перыяд тых страшных 30-х гадоў, 37, 38, 39, калі проста паступова знішчалі адзін за адным дзеячы беларускай культуры. І гэта тычыцца і тых, каго расстралялі, тых, каго давялі да самагубства, тых, каго вымусілі з'ехаць. Гэта ўвогуле такі страшны перыяд у нашай гісторыі. Для мяне асабіста гэты дзень будзе вельмі важны, відаць, ужо на ўсё жыццё. Таму што год таму, калі вольны хор, мы павінны былі спяваць у Курапатах, і для мяне гэта было вельмі важна, каб мы гэты дзень выказаліся, і мы рыхтаваліся да гэтага. І так сталася, што менавіта ў гэты дзень мяне забралі. Проста это был такі страшны момант майго жыцця. Я разумела, што так можа быць. Гэта як чорныя сілы, якія цябе забіраюць, і ты нічога не можаш зрабіць. А самае дзіўнае, страшнае, незразумелае, што ты нічога не зрабіў. Ты лічыш сябе невінным. І тое, што ты робіш, гэта проста дабро, а за дабро цябе садзяць у турму. Таму што вольны хор, ён большасць творах, якія ён спявае, гэта якраз творы, напісаны ў 30-х гадах прошлага стагоддзя. І таксама такі важны момант, што і важны для нас такі месседж. Мы чытаем гэтыя вершы, мы спяваем гэтыя песні, якія былі напісаны 100 гадоў таму, і яны проста быццам бы напісаны зараз. Іх сэнс, іх пасыл, ён актуальны на сёння. Today is an important time to remember all of those since 1937, up until the present day, till right now, who have sacrificed so much for Belarus, who have sacrificed so much to have independent voices be heard. In the United States, we often remember something that Martin Luther King Jr. told us, and that was that the arc of history is long, but it bends towards justice. And I believe there will be justice. There will be justice for these poets. There will be justice for today's bloggers and writers and journalists and those who are held wrongfully in prison, the political prisoners who are always on our minds every single day. Я
не прымаў удзел у імпрэзах, але ж я наведваў даволі часта гэтае месца. Мне было цікава, я адчуў атмасферу, я бачыў лаву, якую Клінтон там паставіў. Бачыў новы помнік, які ўсталявалі. Але варта памятаць, што там былі расстраляны і паэты, і празаікі, і культурныя дзеячы, і шмат людзей, якія проста мелі дачыненне да адраджэння да беларускасці. Гэта такі мой спосаб ушанаваць памяць загінулых паэтаў. У Менску вядома, што у Курапатах заўсёды адзначаецца гэтая дата. І таксама шмат паэтаў былі расстраляны менавіта там. У Вільні мы стаім каля будынку НКВД. Сёння там музей, і туды можна прыйсці і паглядзець, пра што прайшлі нашыя паэты. Конечно, я бачу паралелі, бо беларуская культура стаіць перад рэжымам моцнай заслонай, таму ён вырашыў знішчыць амаль усе беларускія арганізацыі, ліквідаваць саюз пісьменнікаў. Шмат хто з дзеячоў культуры сядзіць у турме зараз, напрыклад, Алесь Пушкін, мастак. І шмат хто з іх таксама быў вымушаны ўцекчы ў Кіеў, Варшаву, Вільню. Але я лічу, што калі ў бальшавікоў не атрымалася знішчыць, то ў яго не атрымаецца тым больш. Наши слезы их ежа, а наши костки гной нас топчуть, гвалтують, режуть, каб мы перорвали бой. Наши слезы их ежа, а наши костки гной нас топчуть, гвалтують, режуть, каб мы перорвали бой. Подошвы без твара и темры по наших идут зубах. Мы голые дясны шерым выцыркваем с горла страх. Вы выбейте наши очи, мы будем исти